Добрый день, вітаю вас, Ян Максимюк з Праги. На сувязі со мною Сергей Дубовец у Менску. Сергей Дубовец, журналіст, пісьменнік, былы галоўны рэдактар двух важных беларускіх газетаў, аўтар, відаць, уже больш чым дзясятка кнігаў. Ягоная апошняя кніга «Тантамарэскі», наколькі я арыентуюся, апынулася ў шорт-лісце сёлетняй прэміі Гідройця. Але гаварыць будзем не пра прэміі, а гаварыць будзем пра тое, што адбываецца ў Беларусі зараз і пра тое, што можа адбыцца ў будучыні. Я запрапанаваў Сергею крыху пабавіцца ў прарока і сказаць, падзяліцца з намі рэфлексіяй, як цяперашняя палітычна-сацыяльная сітуацыя ў Беларусі можа паўплываць на развіццё беларускай культуры, а ў прыватнасці беларускай літаратуры. Так што я прапаную вам паслухаць нашу гутарку, у якой мы паспрабуем глянуць на падзеі ў Беларусі пад такім асаблівым ракурсам. Пакуль пачаць размову канкрэтна пра літаратуру, я б хацеў бы папрасіць Сергея падзяліцца сваімі меркаваннямі наконт таго, як ён бачыць характар цяперашняга сённяшняга рэжыму у Беларусі пасля ўсіх тых разгонаў, затрыманняў і катаванняў. Інакш кажучы, як яго найбольш адэкватна назваць. Ці ўжо нехта прыдумаў назву гэтаму рэжыму раней, ці проста патрэбнае новае слово. Сергей, значыць, што это такое? Гэта хунта, акупацыйны рэжым, фашысцкі рэжым, крывавая дыктатура, ці можа тут трэба фактычна нейкі новы тэрмін? Новы тэрмін патрэбны для нейкай новай з'явы, а тут мы нічога новага не бачым абсалютна. І я, назіраючы за гэтым рэжымам, я бачу, што ён такі ўжо 200 гадоў у Беларусі. Абсалютна тыя самыя паводзіны, тое самае фінансаванне, тая самая адсутнасць маралі, тая самая масквацэнтрычнасць. Нічого ж не змяняецца. Як мы будзем прыдумляць нейкія новыя назвы, калі гэта ўсё мы назіраем ужо 200 гадоў. Новае якраз я бачу у людзях, у тым, што народ пачынае ўсведамляць сябе народам. Тыя, хто выходзяць па 300 000 на нядзельныя маршы, гэтыя людзі патрабуюць палітычнай суб'ектнасці, як беларускі народ. І гэта таксама працэс, якому больш за 200 гадоў, тым не менш, можа быць, ніколі так блізка да выніку, да перамогі народ не быў. Я бы хутчэй гэта ўсё называў нашым традыцыйным словам паўстання. Беларусь 200 гадоў паўстаюць людзі, каб звацца народам, стаць народам, гэта значыць браць свой лёс у свае рукі. І мне вельмі падабаецца вызначэнне нацыі як людзі, аб'яднаныя адзінствам лёсу. І вось, калі мы ідзем кожную нядзелю па праспектах менскіх сярод тысячы людзей, мы проста адчуваем гэтую хвалю адзінства. І што у нас адзін лёс, і мы хочам кіраваць сваёй краінай, якую мы любім, ведаем. Мы не робім нічога, ніякіх правапарушэнняў. Мы абсалютна са светлымі думкамі, з радасцю, з прадчуваннем шчасця. Калі у
удасца дасягнуць выніку гэтым разам, ну, гэта сапраўды будзе самая шчаслівая краіна ў свеце. Ці было такое адчуванне адзінства, пра якое ты кажаш у мінулых двух стагоддзях? Ну і яшчэ раз запытаю канкрэтна пра назву. Калі ты кажаш, што рэжым не змяніўся, дык што гэта акупацыйны рэжым, які быў у 19 стагоддзі ў Беларусі? Ну, мы будзем гаварыць пра літаратуру, я б узяў глыбей, эту з'яву, гэта барацьба барбарства супраць цывілізацыі. Прычым барбарства носіць прамаскоўскі характар выразны. Я не бачу нічога недакладнага, калі называць гэты рэжым акупацыйным. Гэта рэжым не беларусакультурны, не беларускамоўны, не беларускацэнтрычны. Гэты рэжым, ён чужы на гэтай зямлі. Так, а я цябе запытаў яшчэ, ці была такое пачуванне менавіта народнай ці нацыянальнай еднасці ў нашай гісторыі найноўшай, як ёсць цяпер? Я думаю, што яно з'яўлялася кожны раз, калі з'яўлялася гэтая прага адчування людзей сябе адзіным народам і прага заявіць, сказаць слова за сябе. Так было ва ўсе паўстанні. Я шмат чытаў мемуарыстыкі 19 стагоддзя, і у мяне такое адчуванне, што я жыву там. Добра. Давай падыдзем бліжэй да літаратуры. Вось, скажем так, змаганне з дыктатурай, змаганне з акупацыйным рэжымам, адзінка і рэжым. Чым не тэмы для беларускай літаратуры? Але вось мне здаецца, што за апошнія 25 гадоў у беларускай літаратуры, за апошнія 20 гадоў, калі пры ўладзе быў Лукашенко, беларускай літаратуры наўрад ці з'явіліся творы, якія б гэтую тэму прадставілі на прыстойным мастацкім узроўні, паказалі менавіта тое супрацьстаўленне, як ты сказаў, барбарства і цывілізацыі. Магчыма, я памыляюся, ці можаш назваць некія прыклады літаратурных твораў за апошнія 25 гадоў, дзе больш-менш аўтар падышоў да гэтага пытання? Я думаю, што такіх твораў, калі б яны былі, калі б яны шырока чыталіся, калі б яны выходзілі іх пераклады за мяжой, калі б яны атрымлівалі нейкія прэміі прэстыжныя, такіх твораў няма. Але прычыну гэтага я знаходжу у нашай, зноў жа, палітычнай сітуацыі. Я вось зараз складаю кніжку вельмі цяжкую і балесную сведчанняў тых, хто пабываў на Крэсціна і ў іншых такіх месцах, у аддзелах міліцыі, у аўтазаках, у гэтых бусах без нумароў сініх з танаваным шклом. І я бачу масу сюжэтаў, разваг, людзей, якіх мы ніколі раней не ведалі. І тым не менш яны выказваюць розныя думкі, адчуванні, за якімі ўжо бачыцца сур'ёзная літаратура. І я бачу, што гэта нават не метафора, што наша літаратура на Крэсціна. Таму няма і не можа быць такіх твораў, таму што просто уявіце сабе, якія думкі ў турме ў чалавека. Это страх, это імкненне думаць пра нешта добрае, пра сваіх блізкіх. І всякія, відаць, пераважна фантасмагоры, якія лезуць у галаву, вясёлыя, страшныя, нудныя, нейкія ўрыўкі чагосьці не звязанага ні з часам, ні з месцам. І я пачынаю разумець, што вот гэтыя думкі, якія ў чалавека ў турме,
Это и есть наша цяперашняя літаратура, якая сядзіць на акрэсціны. Нават не ў метафарычным сэнсе. Таму зніклі нейкія вельмі важныя рэчы для любой літаратуры. У нас зусім няма, я лічу, літаратурнай крытыкі. Вот Барыс Пятрович, пісьменнік, калі яго кніга выходзіць у Швецыі, яна атрымлівае ў газетах там 6-12 рэцэнзій. У нас выходзіць кніга, не чакаецца ніякай рэцэнзіі, ніякага водгуку, нават піску. Раптам хтосьці дзесьці заўважыў, напісаў. Гэта выключэнне, а не правіла. У нас няма, страцілася традыцыя літаратурнага ўзаемадзеяння пакаленняў. Я, напрыклад, калі я быў яшчэ пачатковец, я хадзіў да свайго суседа, пісьменніка Барыса Сачынкі, ён разліваў каньячок, і мы сядалі 2, 3, 4 гадзіны, цэлы вечар аж да ночы, мы гаварылі пра ўсё на свеце. Гэта вельмі важная рэч для існавання літаратуры як жывога арганізму, вот это ўзаемадзеянне. І, дарэчы, той жа Шерман, Карлас Шерман успамінае свае юначыя гады, яго паходы там да Маркеса, да Борхеса. І вот это вот з гэтага ўзаемадзеяння это нараджаецца нейкі такі клуб вялікі жывы пад назвай літаратура, і так праходзіць своеасаблівая ініцыяцыя кожнага маладога пісьменніка. Ён прыходзіць не адкуль. У нас сёння ўсе не адкуль і ніхто. Невядома, з чаго ўзяўся гэты чалавек. Ну, бываюць самародкі, таленты, але калі ў літаратуры існуе ось такая пастаянная ўзаемасувязь, так як у Валянціна Тараса былі шыкоўныя застоллі, куды запрашаліся маладыя пісьменнікі, і гаварылася, жартавалася, смяялася, плакалася пра ўсё на свеце. Я асабіста вельмі моцна цаню вот гэта ў сваёй біяграфіі, там пасядзелкі якія-небудзь, гутаркі з Вячаславам Адамчыкам. Тут не столькі перадача досведу, колькі вось гэта прыняцце новага аўтара, куды прыняцце? У літаратуру. Это была вельмі важная рэч, зараз яна, на жаль, страчаная, ну, зноў жа, з прычыны таго, пра што я перад гэтым казаў. Так, пра тое, чаго не хапае сучаснай беларускай літаратуры, я хацеў пагаварыць пад канец гэтай размовы з табою. Ты тут ужо пачаў гэтую тэму, я думаю, мы яе працягнем, але я хачу зачапіцца за тое, што ты сказаў на самым пачатку. Вось ты складаеш кнігу сведчанняў людзей, якія пабывалі на акрэсціна ці ў іншых турмах, і ты сказаў, што тое, што ты запісваеш, гэта і ёсць сённяшняя беларуская літаратура. То бок ты лічыш, што вось такія сведчанні запісаныя, такая, я б сказаў бы, дакументальная ці парадакументальная літаратура. Яна і ёсць тая літаратура, якой трэба? Яна абсалютна патрэбная, ну, калі разважаць пра вот, узаемадзеянне літаратуры і грамадства. Яна грамадству крайне неабходныя такія кнігі сёння. Асабліва, калі ў нас адбыліся гэтыя тысячы выпадкаў катаванняў, і зараз ўлада заяўляе, што нічого не было. Ну, это не можа прапасці, знікнуць. Это досвед нашага народу, нашай нацыі. Ён павінен застацца, і ён павінен працаваць на будучыню, каб гэта не паўтаралася. Так, я меў на ўвазе акрэсціна, калі казаў, я меў на ўвазе всю нашу літаратуру. Хай гэта будзе метафора, але і непасрэдна то, што нараджаецца, выходзіць адтуль, гэта таксама літаратура. І відаць, якраз можа быць якраз вот этой турэмнай літаратуры у нас
пачнецца пры пераменах адстройка ўсяго літаратурнага арганізму ў Беларусі? Ну так, я чаму запытаў, таму што помніш, колькі было спрэчак наконт таго, калі Нобелеўскую прэмію далі Святлане Алексіевіч, якая менавіта працавала в такім дакументальным ці парадакументальным ключы, і было тады шмат людзей, і шанаваных намі, і вядомых нам, якія казалі, што гэта фактычна не літаратура, гэта журналістыка, падробленая пад літаратуру. Зараз ты, як бы скажам, бярэш у гэтай спрэчцы пра межы літаратуры бок Святланы Алексіевіч. Я чаму згадаў Святлану Алексіевіч, бо хацелася мне згадаць перыяд падзення камунізму і літаратуры, якая наступіла пасля яго, пасля 89-го году ў Цэнтральнай Европе, скажем, на пачатку 90-х у Беларусі. Большасць маладых людзей, мы гэта перыяд помнім, большасць маладых людзей, якія ўжо нарадзіліся ў 90-х, ну ніяк такога не помняць, але я тады спадзяваўся, што пасля 89-го году, калі Польшча, скажем, разваліўся камунізм, мы атрымаем якасна новую літаратуру, лепшую літаратуру. Я пагробся ў статыстыках. Там, канешне, статыстыкі, не існуе статыстык, колькі кніг тады выходзіла, якімі тыражамі, бо наогул тыражы выдавецтвы хавалі, але адна статыстыка вельмі паказальная. У 89-м годзе, калі канчаўся камунізм, у камуністычнай Польшчы было 60 выдавецтваў. 4 гады пазней, у 93-м, тых выдавецтваў стала 2000 з паловай. То бок рост быў у 40 разоў. І чалавек спадзяваўся, калі, скажем, рост выдавецтваў у 40 разоў, то, мабыць, і рост якаснай літаратуры таксама быць у разы ці некалькі. Нічога такога як бы не наступіла. І яшчэ большым расчараваннем для мяне было тое, што такога як бы аналізу той мінулай камуністычнай эпохі, якія людзі, скажем, свежа помнілі, у літаратуры так і не адбылося. А адбылося нешта дзіўнае. Раптам у Польшчы пачалі выходзіць дэтэктывы, шпіёнскія раманы, жаночыя раманы, таго, чаго не хапала так моцна не хапала даткліва у камуністычную эпоху, і гэта быў, як бы скажем, мейнстрим літаратуры. Польская пісьменнік таксама прынаровіліся пісаць такую літаратуру, калі пабачылі, што на гэтым можна добра зарабіць. А вось так званая сур'ёзная літаратура, фікшн, так, яна як бы забылася пра камунізм, пачала асвойваць новыя тэмы, новыя жанры. І, напрыклад, Вольга Такарчук, якая атрымала Нобелеўскую прэмію за 2019 год, яна нарадзілася спачатку 60-х гадоў, яна накладна помніла камунізм, яна дэбютавала яшчэ у часы камунізму, стала пісаць свае раманы зусім не пра жыццё у камуністычнай Польшчы, ці нават у сучаснай Польшчы, у Польшчы, якая трансфармавалася, пачала пісаць раманы, я б сказаў, пра гісторыю, пра нейкія секты, ці то ў хрысціянстве, ці то у юдаізме, кнігі філазофскага зместу. І я б расчараваны менавіта, што той такі вялікі палітычны і сацыяльны пералом, і ён не даў літаратуры, якая была б сагушная свайму часу. І вось я хачу цябе запытацца, а гэты менавіта такі усплёск сацыяльнай энергіі і палітычнай энергіі ў Беларусі, ён мае шансы даць новыя імпульсы для беларускай літаратуры, ці змаганне з дыктатурай, змаганне з акупацыйным рэжымам мае шанец стаць магістральнай тэмай беларускай літаратуры, як раней такімі магістральнымі тэмамі была партызаншчына і вайна у беларускай літаратуры, ці вёска, ці, напрыклад, чырвоны чалавек Алексіевіч.
Я думаю, что в прынцыпе у мяне такое адчуванне увогуле ў літаратуры у свеце шырокім адбываецца адыход ад гэтага панятку тэматычная літаратура. Літаратура, мы ўжо адышлі ад панятку, што нон-фікшн літаратура гэта не літаратура, окей. Дарэчы, тут цікавая метамарфоза, што калі з крытэрыем сур'ёзнай літаратуры можна ацэньваць нон-фікшн літаратуру, то тады з крытэрыямі нон-фікшн літаратуры можна падыходзіць і да так званай сур'ёзнай літаратуры, перачытаць там «Вайну і мір», напрыклад, паглядзець, наколькі што чаму адпавядае. Зараз пра гэта шмат пішуць, што шмат чаго нічому не адпавядае насамрэч. І калі это все мяняецца, то тэматычнасць твораў, яна шмат у чым страчвае сэнс. Калі гэта не жорсткая дакументалістыка, безумоўна, не працы па гісторыі, якія таксама імкнуцца праз эсеізм стаць літаратурай. Але я, напрыклад, сябе часта лаўлю на такім стане. Я чытаю тую ж Вольгу Такарчук, як ты кажаш, Якубавы кнігі, і там нейкае 17 стагоддзя, нейкія габрэйскія разборкі, а я сябе лаўлю на адчуванні, што я жыву нейкім сваім школьным часам, адчуваю нейкія школьныя тагачасныя пахі, вельмі моцна адчуваю нашы тагачасныя адносіны да кнігі, якіх зараз абсалютна няма, асабліва ў Беларусі. Такія трапяткія адносіны, калі ўзяць на ноч кнігу, прачытаць пра якіх-небудзь амерыканскіх там індзейцаў ці бізонаў, это было за шчасце. І дык прычым тады тут, якую ролю для мяне выконвае кніга Такарчук? Яна дае мне энергію, энергетыку, яна дае мне адметны нейкі голас, гучанне, танальнасць. І я прыходжу да таго, што у прынцыпе прозу любую трэба пісаць як паэзію. Калі падыходзіць з гледзяшча вот этой энергетыкі, абсолютно ж як бы не важна, пра што верш. Ну, в нейкім сэнсе важна, яно недзе таксама спрыяе ўспрыманню верша, але не важна, пра што кніга, важна, на што яна цябе ўздымае. Это, я лічу, што это самая высокая прыкмета літаратуры. Калі мне ўдалося ў кнігу запакаваць энергію, адметны голас, настроі нейкія чыстыя, а чытачу это все перадалося, я справіўся з сваёй задачай найлепшым чынам. Дарэчы, вот сёння мы не называем канкрэтных твораў нашых сучаснікаў, кнігі, якія выходзяць, зноў жа, наконт тэмы чалавека і дыктатуры і так далей, але абсалютна аўтаномна і вельмі уражвальна існуе ў гэтым часе паэзія. Паэзія, якая у 90-х годах, як Адам Глёбус сказаў, пакінула мяне. Вот сёння яна якраз прысутнічае вельмі, вельмі уражвальна. Тыя ж вершы Насты Кудасавай, тыя ж вершы таго ж Альгерда Бахарэвіча, яны вельмі моцна ўражваюць, яны вельмі сучасныя. Анатолій Вашченко згадаю. Но это все публікуецца ў Фейсбуку. Читаешь, Ганна Северинец можа весь Фейсбук подняць, на вушы поставить одним своим вершем про хлопчика Колю.
Ну, это сур'ёзныя праявы літаратуры, але это паэзія, это, як той пісаў паэт, ты цар жыві адзін, ён можа існаваць па-за літаратурным асяродкам. Паэзія гэта вельмі сур'ёзная праява літаратуры, я пагаджаюся, але проза больш сур'ёзная. Ты скажы, калі ўжо пачаў пра тое, што вось чытаеш кнігу Такарчук або Такарчук, і адчуваеш нейкі такі ўздым, прыемнасць, ці як гэта назваць, так назаві хаця б адну кнігу прозы беларускага пісьменніка, якую ты апошнім часам чытаў. Відаць, хутчэй за ўсё сучасніка, якая табе менавіта нешта падобнае, такое адчуванне, што ты чытаеш хорошую літаратуру, якая цябе нейкім чынам узбагачае ці будуе, ты прачытаў. Я назову, не буду оригинальным, назову Альгерда Бахаревича, назову Бориса Петровича, назову, ну, як раней любили казаць письменники, это выдатный стилист, назову Андрея Федоренко. Ну, могу, в принципе, шмат называть, але не хочучи назваць усіх і кагосьці забыцца, на гэтым спыніўся. Добра. Это тое, што варта сачыць, бо это, ну, калі ты ўжываеш гэты тэрмін сур'ёзная літаратура, я ўжыву тэрмін якасная літаратура. Літаратура вартая перакладу, вартая папулярызацыі. Калі б не наш сённяшні гаротны стан, беларусы б зачытваліся гэтымі пісьменнікамі. І я пагаджаюся, я б таксама назваў тут прозвішча Бахарэвіча ў гэтым кантэксце. Ты сказаў, што вось калі б іх перакладалі, дык я ўзяў і адну кнігу нават пераклаў. Зараз, канешне, ёсць праблемы, дзе знайсці выдаўца, але я думаю, што, можа, гэтая сітуацыя беларуская паспрыяе знайсці выдаўца. Я гавару пра пераклад кнігі «Сарока на шыбеніцы» на польскую мову. Маю надзею, яна урэшце з'явіцца на польскім рынку. Каб закругліць нашу размову, я табе пастаўлю яшчэ адно пытанне, не ведаю, цяжкое ці не, ты ўжо на яго пачаў адказваць, а менавіта чаго не хапае беларускай літаратуры, ну, каб заваяваць, скажам так, у двукосі больш масавага чытача. Грошай не хапае, нейкай фінансавай падтрымкі, свабоды, актуальнасці тэмаў, ці, можа, дастатковага ведання беларускай мовы патэнцыйнымі чытачамі. Ты сказаў пра крытыкаў, што не хапае, гэта я разумею, а так можаш пра крытыкаў ўжо цяпер не казаць. Беларускай літаратуры сёння не хапае свабоды. Літаратура – это жывы арганізм, які саманаладжваецца. І все там нейкія ферменты, якія яму не хапае, ён знойдзе, але калі не будзе ў турме на акрэсце насядзець. Калі ён адтуль выйдзе, ён зусім справіцца і наладзіць сябе сам. Тут ёсць яшчэ, я бы зносачку зрабіў дурацкую сітуацыю ў Беларусі з радаснымі тымі крыкамі дзяржаўнай прапаганды, што кніга памірае, кніга памірае. Вот это глупства, якога нідзе ў свеце больш няма, яно по 200 бібліятэк у год зачыняецца, яно нарабіла, ну, бяды ў Беларусі. Вот у гэтым сэнсе это трэба мець на ўвазе, што калі будзе свабода, то адродзяцца і гэтыя бібліятэкі, і кнігарні, якія ў нас у кожнай буйной вёсцы былі. Зараз это все зачынена. А самі кнігарні, якія ёсць, ну, яны забітыя такім шлакам часта, што туды носу не сунеш. Да, але гэта паўсюдная з'ява. Я, праўда, параўнанне маю толькі з Чэхіяй і з Польшай. Куча ўсяго, скажем, у кнігарнях, і знайсці такую кніжку, якая мне адпавядала, вельмі цяжка. Ну што ж, мы пачалі гэтую літаратурную тэму у гэтыя, я б сказаў бы, змрочныя, траўматычныя часы. Будзем яе працягваць, будзем гаварыць пра беларускую літаратуру, бо, як мне здаецца, літаратура
беларуская гэта адна з асноўных цаглінак пабудовы беларускай нацыі. Думаю, ты з гэтым пагодзішся, правда? Абсолютно. Дзякуй, Сергей. Мы Дякую. гутарку для вас падрыхтаваў Ян Максімюк. Мы гаварылі з Сергеем Дубаўцом, рэдактарам, аўтарам, чья кніга «Тантамарэскі» апынулася у шорт-лісце сёлетняй прэміі Гідройця. Дзякуй. Дякую.